З дрэва кропка бай. Выстава прыстасаванняў і гатовых вырабаў традыцыйных дрэваапрацоўчых промыслаў пад такой назвай распачала працу ў музеі традыцыйнага ручного ткацтва Паазер'я. Ідэя выставы з дрэва бай узнікла прыблізна паўгады таму ў калектыва музея традыцыйнага ручного ткацтва Паазер'я. Мэтай нашай выставы мы бачым паказаць, наколькі распаўсюджана дрэва у традыцыйных рамёствах беларусаў, таксама наколькі шырока выкарыстоўвалася дрэва як матэрыял у побыце нашых продкаў. Выстава дзеліцца на некалькі зон. У адной з іх паказаны інструменты, якія выкарыстоўваліся ў дрэваапрацоўцы, а таксама гатовыя вырабы. У двары, так называецца другая зона, нашы продкі займаліся гаспадарчымі справамі, а ў комплексе хата дрэва паказанае ў інтэр'еры жылога дома, а таксама прадэманстраваны цікавыя прылады, як, напрыклад, дзед. Гэта прылада для замацавання лучыны, то бок тагачасны адпаведнік сучасных там люстр і лямпачак у прынцыпу, гэта досыць цікава. Вельмі рэдка зараз уяўляюць у прынцыпу, мала хто памятае той час, калі электрычнасці не было. І як адбывалася асвятленне хаты, гэта шмат для кого загадка. І вось гэты дзед для мяне стаў таксама адкрыццём па-свойму. Экспанаты, прадстаўленыя на выставе з фондаў Нацыянальнага полацкага гісторыка-культурнага музея-запаведніка. У асноўным гэта прадметы, вырабленыя ў першай палове 20-га стагоддзя. Некаторыя прадметы, як, напрыклад, цацкі, сучасныя, аднак створаны па тагачасных тэхналогіях. Дарэчы, цацкі для выставы перадалі майстры Андрэй Рэцікаў і Аляксей Коц. Таксама на выставе прадстаўлены незвычайныя фотаздымкі. Гэта здымкі Ісаака Сербава, зроблены ў пачатку 20-го стагоддзя, на якіх выяўлены драўляныя прадметы. Гэта і калаўрот, самапралка, і вось мужчына-цесляр з сякерай і гэблікам, і жанчына з драўлянымі вёдрамі. То бок мы стараемся паказаць не толькі прадметы, але яшчэ і кантэкст, у якім выкарыстоўваліся вось гэтыя прадметы, мовна кажучы. На выставе прадстаўлена амаль паўсотні прадметаў. Падчас працы выставы плануюцца лекцыі ад выкладчыкаў ляснога каледжа, якія распавядуць, якія дрэвы растуць у Беларусі і як выкарыстоўваецца драўніна. А выкладчыкі Полацкага дзяржаўнага універсітэта патлумачаць значэнне дрэва ў беларускім фальклоры. Выстава з дрэва кропка бай будзе працаваць у музеі ткацтва да 30 чэрвеня.